Добрый день, поважаемые семиклассники! Сегодня мы с вами познакомимся с вершем Евдокии Лось «Девчаты минулой войны». Вы повинны будете ведать змест верша Евдокии Лось «Девчаты минулой войны», особливости поэтичного твора. Уметь вызначать тему и идею лиричного твора, знаходить в образные сродки, вызначать их роль у верши. Визначати роль рифми у розкритті ідейного змісту ліричного твора. А почнемо ми з наступного епіграфа. Вам знайомі кров і порох, партизанські стяжини, помстий жар у серцях добрих, де б коханню гнезди віть. Ви на смерть ішли без страху, білоруські жанчини, у ім'я родіми світлий, міру, счастья и любви. Олесь Звонок. Война. Самая жудасная война. Самая немагчимая война. Коли мы вымовляем это слово, сердце стискается от крывды и болю. Кольки пролито слез, скалечено лесов, кольки сирот и ненароджённых детей. На самой страшной войне 20-го стагоддзя жанчыне прыйшлося стаць салдатам. Яна не толькі выратоўвала, перавязвала параненых, але і страляла са снайперкі, мініравала масты, хадзіла ў разведку. «Не жаночая гэта доля забіваць», скажа адна з гераінь кнігі Светланы Алексіевіч «У вайны не жаночае аблічча», выкрываючы ўсю жудаснасць і ўсю жорсткасць таго, што адбылося. Другая распишется на стенах Рейхстага. Я пришла у Берлин, каб забить войну. Яны забивали яе у 41-м, 42-м, 43-м, 44-м, 45-м. Яны хотели забить яе назавсёды. Не по чутках Евдокия Лось ведая про войну. Калі почалася Великая Айчынная война, ёй было 12 годов. Нарадзілася будучая паэтка 1 сакавіка 1929 года у вёсцы Старына Ушацкага района Віцебскай вобласці. Бацька Яков Васильевич і маці Наталля Яковлевна працавалі ў калгасе і выхоўвалі чацвёра дзяцей. Наладжанае жыццё дружнай сям'і перапыніла вайна, голад, холад і нястачы. Старэйшы сын не вярнуўся з фронта, памёр у акупацыі хворы бацька. Пасля вайны, скончыўшы сямігодку, Евдакія Лось працягнула адукацыю, вучылася на школьным аддзяленні Глыбоцкага педвучылішча, пазней на аддзяленні мовы і літаратуры пединстытута ў Мінску. Пачала друкавацца з 1948 года. Першы верш паэткі «Сэрца дзяўчыны» быў надрукаваны ў часопісе «Работніца і сялянка». Першы вершаваны зборнік невыпадкова атрымаў вясновую назву «Сакавік» 1958 год, як і аднаіменны верш з яго, дзе пра дзень свайго нараджэння на самым пачатку вясны, калі ўвесь навакольны свет абуджаецца да жыцця, Евдакія Лось гаварыла з вялікай радасцю. Потым выйшлі зборнікі вершаў: «Палачанка» 1962 год, «Хараство» 1965, «Ясновокія мальвы» 1967, «Вянцы зруба» 1969 і іншыя. Яна – жывая паэтэса, вершы якой так своеасабліва адкрылі нам прыгажосць жыцця, хараство і непаўторнасць гэтага цудоўнага свету, у якім наканавана чалавеку жыць. Пісаў пра Евдакію Лось беларускі літаратуразнаўца, крытык, пісьменнік Уладзімір Васільевіч Гніламёдаў. Памерла паэтка 3 ліпеня 1977 года. У 1996 годзе быў устаноўлены помнік Евдакіі Лось у горадзе Віцебску каля бібліятэкі імя Леніна. У час працы над вершам «Дзяўчаты мінулай вайны» мэтазгодна звярнуць увагу на наступныя праблемныя пытанні.
якое прызначэнне жанчыны на гэтай зямлі і як аўтар ставіцца да такой з'явы, як жанчына на вайне. А зараз пазнаёмімся з вершам дзяўчаты мінулай вайны. Якімі толькі мянушкамі не клікалі гэтых салдат, з няпудранымі вяснушкамі ў шынялях да пят. Крочылі полем спаленым, шляхамі страшнай вайны, і плакалі на развалінах, і мерзлі ў акопах яны, у лужах сцюдзёных мыліся, прычэсваліся пад дажджом, па косах сваіх журыліся, пад гулкі гарматны гром. Паходамі, зброяй занятыя, справай ваеннай пары, былі яны проста дзяўчатамі, што там ні гавары. Пужаліся свісту міны, чужых незачлівых вачэй, а гінулі, як мужчыны, абняўшы зямлю ямчэй. У гэтым вершы ёсць словы, якія могуць выклікаць у вас цяжкасці для разумення. Звярніце ўвагу на іх. Мянушка – назва, дадзеная чалавеку жартам, у насмешку або для канспірацыі. Журыцца – знаходзіцца ў стане журбы, сумаваць, маркоціцца. Гарматны – гэта той, які мае адносіны да гарматы. Незычлівы – той, які не зычыць дабра людзям, праяўляе непрыязнасць, непрыхільнасць да каго-небудзь або чаго-небудзь. Ямчэй – зручней, спрытней. Тэма верша – вайна. Ідэя верша заключана ў апошніх радках. Пужаліся свісту міны, чужых незычлівых вачэй, а гінулі, як мужчыны, абняўшы зямлю ямчэй. Аўтар карыстаецца наступнымі сродкамі мастацкай выразнасці: эпітэты, метафары і параўнанні. Спачатку успомнім азначэнні гэтых паняццяў. Эпітэт – гэта мастацкае азначэнне, якое адыгрывае важную ролю ў характарыстыцы жыццёвых з'яў чалавека. Метафара – гэта мастацкі прыём і спосаб паказу жыцця, у аснове якога ляжыць схаванае параўнанне. Параўнанне – мастацкі прыём характарыстыкі аднаго прадмета, з'явы пры дапамозе супастаўлення з іх з іншымі. Еўдакія Лось выкарыстоўвае наступныя эпітэты: няпудранымі вяснушкамі, страшнай вайны, гулкі гарматны гром і іншыя. Метафары: чужых незычлівых вачэй, абняўшы зямлю ямчэй і іншыя. Параўнанне: а гінулі, як мужчыны. Згаданыя мастацкія сродкі дапамагаюць аўтару верша стварыць вобраз жанчыны, якая апынулася на вайне. Некалькі разоў у вершы сустракаюцца сказы са шматкроп'ем, якое ставіцца для абазначэння нечаканых перапынкаў, перарывістасці ў маўленні, што ўзнікаюць у выніку перажыванняў, хвалявання чалавека або пошуку спосабу выражэння думкі. Давайце паспрабуем вызначыць ролю рыфмы ў творы. Гэтых салдат у шынялях да пят, у лужах мыліся, па косах журыліся, зброя занятыя былі проста дзяўчатамі. Еўдакія Лось хоча данесці да нас, што жанчыны такія слабыя і безабаронныя, але разам з тым моцныя духам і маральна. У іх сэрца гарыць іскра нябеснага агню, якая спакойна спіць пры яркім дзённым святле дабрабыту, але ўспыхвае, зяе і блізкае, разганяючы змрочныя хмары ў дні няшчасцяў. Цяпер звярніце, калі ласка, увагу на рэпрадукцыю карціны «Вясна» 1945 Раісы Кудрэвіч. Карціна была напісана ў 1970 годзе і прысвечана ваеннай тэме «Лёсу жанчын пакаленні самой мастачкі». Карціна аб цяжкай маладосці дзяўчат, якім давялося прайсці франтавымі шляхамі і дайсці да перамогі, захаваўшы сваю прыгажосць і жаноцкасць. На пагорку дзве дзяўчыны, адна парывістая і радасная, другая задумліва-сумная, яе фігурка ў белым,
як сімвал чысціні і далікацтва. Стрыманая колеравая гама карціны, своеасаблівая пластыка пакатых узгоркаў на гарызонце і ўвесь пейзаж як частка вялікай зямлі дапамагаюць глыбока асэнсаваць гэтую тэму. Вобразы, створаны аўтарам верша «Дзяўчаты мінулай вайны» і мастаком карціны «Вясна 1945», вельмі падобныя таму, што вайна стала часткай лёсу дзяўчат, часткай іх юнацтва, якое так рана скончылася. А зараз звернем увагу на тыя праблемныя пытанні, якія былі пастаўлены перад знаёмствам з вершам. Якое прызначэнне жанчыны на гэтай зямлі? Жанчына дае жыццё, жанчына аберагае жыццё, жанчына і жыццё синонімы. Хочацца ўсклікнуць, няхай жанчына заўсёды застаецца жанчынай, няхай у вайну гуляюць толькі дзеці, жанчына не павінна ваяваць. І наступнае пытанне. Як аўтар ставіцца да такой з'явы, як жанчына на вайне? Тэма жанчыны і вайны хвалюе многіх пісьменнікаў. У тым ліку і Евдакію Лось. І гэта не выпадкова. Баі, стрэлы лічыліся заўсёды справай мужчынскай. Жанчынам прызначалася іншае – берагчы сям'ю, выхоўваць дзяцей. Але, апынуўшыся на вайне, жанчыны станавіліся побач з мужчынамі і змагаліся за сваю радзіму. Евдакія Якаўлеўна таксама была з тых, чыё дзяцінства адабрала вайна – і хто мужнеў у цяжкія пасляваенныя гады. Паэтка вельмі захапляецца мужнасцю, стойкасцю гераінь свайго верша. Дзякуй вам за ўвагу!